Парушэнне правілаў дарожнага руху, дрэнны тэхнічны стан машыны і нават нядбайны выгляд можа пазбавіць вадзіцеля не толькі грошай, але і працы. За час акцыі выяўлены сотні парушэнняў. Наша здымачная група вырашыла параўнаць якасць і кошт паслуг па перавозцы пасажыраў у беларускай і літоўскіх сталіцах і адправілася ў Вільнюс. Паўтысячы аўтобусаў і тралейбусаў, амаль сотня маршрутаў і 600 тысяч пасажыраў штодня. Гэта больш, чым усё насельніцтва літоўскай сталіцы. Каб дасягнуць такіх паказчыкаў, гарадскім уладам прыходзіцца браць на сабе палову кошту праезду. Штогод на такую кампенсацыю выдаткоўваецца до 15% бюджэту сталіцы. Мы из билетов собираем половину денег, которые нужны покрыть расходы все. Остальную половину покрываем из бюджета города. И это, надо сказать, очень серьезная ноша для города. Але зрабіць праезд танным усё роўна не атрымліваецца. Поўны билет 2–2,5 літы. Гэта до 9 тысяч беларускіх рублёў. Некаторыя ставяцца з разуменнем, астатнія не ў захапленні. В месяц уходит 100 литров. Ну это много, да, значит? Конечно, много. За все нужно платить, ничего нет бесплатно, только сыр. Улады прызнаюцца, стан транспорту не адпавядае кошту праезду. Состояние их желает лучшего. Надо обновлять постоянно, ежегодно практически надо закупать как автобусов, так и троллейбусов соответствующее количество, чтобы автобусы и троллейбусы были в возрасте в пределах 10, максимум 15 лет. Такого, к сожалению, мы пока не достигли. Ад велізарных страт віленскі транспорт ратуе практычна поўную адсутнасць безбілетнікаў. Сёння толькі кожны 100-ы пасажыр не плаціць за праезд. Яшчэ б штраф за праезд з зайцам можа дасягаць 100 літаў. Гэта прыкладна 350 тысяч беларускіх рублёў. Сваімі сіламі Вільнюс не можа обновить аўтапарк. Пришлось просить допомоги у Евросоюза. В этом году появилась возможность на европейские деньги купить новых автобусов, но уже газовые. У найближэйшы час улады Вільнюса, каб знізіць каласальныя выдаткі, плануюць скараціць спіс льготнікаў. Сёння гэта 70% ад усіх пасажыраў. Якаў Бута і Рыгор Крыштафович, агентство Теленавін, Беларусь-1, Вільнюс, Литва.